Лукашенко подпісаў указ аб памілаванні 32 чалавек. А сёння беларускія банкі патрабуюць геалакацыю, калі вы хочаце карыстацца іх мабільнымі праграмамі. Ці купіць Інданезія беларускі калійны камбінат? Гэта «Пік свабоды», тут Алексей Знаткевич. Мы апавядаем пра навіны 1 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Александр Лукашенко напярэдадні афіцыйнага дня незалежнасці падпісаў указ пра памілаванне 32 чалавек, 28 з іх асуджаныя па так званых экстрэмісцкіх артыкулах. Паведамляецца, што сярод памілаваных 20 жанчын і 12 мужчын. Памілаванні напярэдадні 3 ліпеня адбываюцца ўжо не першы год. У мінулым годзе такі ўказ закрануў 16 чалавек. Годам раней, на 3 ліпеня, ніякіх афіцыйных памілаванняў не было, але пазней стала вядома, што на пачатку ліпеня на волю па амністыі і праз памілаванне выйшлі каля 20 палітвязняў. Цяпер мы спрабуем сабраць інфармацыю пра тое, хто быў памілаваны, камунікуем з праваабаронцамі. На жаль, гэтая інфармацыя маладаступная, сем'і баяцца паведамляць. Нават пасля вызвалення, пасля так званага памілавання, людзей ўсё роўна трымаюць пад кантролем спецслужб, забараняюць выязджаць з краіны, не здымаюць судзімасці, і людзі ўсё роўна знаходзяцца ў такім падвешаным няясным стане. Таму вельмі важна, каб былі не проста людзі вызваленыя, а ўсе крымінальныя справы былі закрытыя і людзі былі рэабілітаваныя. Самазанятыя ў Беларусі ад сёння павінны плаціць мінімальны падатак на прафесійны даход, не менш за 45 рублёў. Гэтую суму трэба будзе плаціць і ў тыя месяцы, калі даходу зусім не было. Першы плацёж трэба зрабіць да 24 жніўня. А ўсе беларускія банкі ад 1 ліпеня патрабуюць ад кліентаў уключаную геалакацыю. Інакш вы не зможаце скарыстацца іх паслугамі праз мабільныя аплікацыі і інтэрнэт-банкінг. Вот что кажа про новое потребование эксперт у личбовой бяспецы Миколай Квантальяни. Если мы посмотрим на последние изменения, то они напрямую влияют на приватность пользователя. То есть, с одной стороны, это помогает банкам бороться с мошенничеством и фродом. Если угоняется сессия, либо пароль и логин пользователя, мошенникам будет сложнее подключиться. Но если мы рассмотрим вот это пространство приватности, то данные, которые собираются, это не только геолокация, но также и версия мобильного телефона, версия операционной системы, технические параметры устройства, и, соответственно, это устройство будет зафиксировано в базе у банка, и, соответственно, эта информация может быть разглашена правоохранительным службам. Возможно, это усиляет безопасность пользователей, но, с другой стороны, этот объем данных персональных, который собирается, фактически уменьшает пространство личное, особенно если к этим данным имеет государство и правоохранительные службы. Галоўнакамандуючы ўзброенымі сіламі Украіны Александр Сырскі ў інтэрв'ю украінскаму тэлеканалу ТСН заявіў, што Расія рыхтуе некалькі варыянтаў новага наступу супраць Украіны. Паводле Сырскага, найбольш імаверны сцэнар – наступ з тэрыторыі Бранскай вобласці Расіі на Чарнігаўшчыну. Новы наступ з тэрыторыі Беларусі Сырскі назваў малаімаверным. Ён таксама адказаў на пытанне пра рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі, з дапамогай якіх Расія атакавала дронамі Украіну. Нанесение, демонтование. Значит, вчора було включення одного ретранслятора. От, я думаю, що вони більше не будуть їх включати. В них фізично це не вийде? Ну, я ж не можу вам все розказувати. Я думаю, що вони усвідомлять, що це не треба робити. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету в абароне Вадзім Кабанчук гэтак пракаментаваў словы Сырскага. 24 червня была заява президента Зеленского, что ретрансляторы не працуют с 22 числа. После этого 25 числа залетают 5 шахедов с территории Беларуси в накерунок на Коростень. На мою думку, после этого был нанесен удар по ретрансляторах с боку Украины. Интервью Сырского, главнокомандующего Збройных сил Украины, выходит 29 червня, где он сказал, что працавал еще один ретранслятор. З гэтага можна зрабіць выснову, што быў нанесены паўторны удар, і гэты ретранслятор таксама ўжо больш не працуе. Беларускаму боку невыгадна падсвечваць гэтым момант, таму што, па-першае, ретранслятары стаялі в малазаселенай зоне, і там обмаль сведкаў. І гэтыя падзеі, што Лукашенко ператварыў Беларусь в транзітную тэрыторыю для вядзення баявых дзеянняў, яна зараз будзе працаваць таксама ў два бакі, таму што Z-каналы пачалі казаць, што украінскія дроны транзітам пролетаюць праз Магілёўскую область для удараў па тэрыторыі Расіі.
Александр Лукашенко сёння наведвае Інданезію, дзе яго віталі білбардамі з надпісамі па-беларуску. Ён правёў сустрэчы з прадстаўнікамі інданезійскага ўраду. Белта паведамляе, што яны абмяркоўвалі важныя інвестыцыйныя праекты, у тым ліку пастаўкі беларускай тэхнікі ў Інданезію. Рэдактарка выдання «План Б» Вольга Лойка кажа, што ключавой тэмай на перамовах меліся быць беларускія калійныя ўгнаенні. Индонезия – это один из крупнейших рынков сбыта белорусских калийных удобрений традиционно. В разные периоды входил в тройку, в четверку. После Китая, Бразилии. Интересов может быть несколько. Это, естественно, непосредственно поставки калийных удобрений. Там в разные периоды 400-700 тысяч тонн были, и в последний год был рост. Цены и объемы, естественно, не сообщаются. Беларусь может пытаться именно Индонезии продать свой калийный комбинат. По крайней мере, это обсуждалось с большей степенью серьезности, чем в отношении американцев. Потому что там был интерес, но не было попыток провести оценку этого актива. Здесь это обсуждалось, и, насколько я помню, был даже тендер на то, кто будет оценивать. Вот. Поэтому Индонезия исключительно важный рынок. Поставки традиционно, естественно, шли через Клайпеду, но с 2022 года это невозможно, поэтому сейчас через Россию. Но опять вопрос, какой прогресс в том, чтобы все-таки снова включить Клайпеду в этот транзит. Поэтому направление исключительно важное. У Інданезію Александр Лукашенко прыляцеў з Китаю, дзе сярод іншага быў на выпускным свайго сына Мікалая ў Пекіне. Мікалай Лукашенко скончыў навучанне ў сумеснай праграме біятэхналогіяў Беларускага дзяржаўнага і Пекінскага універсітэтаў. Падчас размовы з бацькамі выпускнікоў праграмы Лукашенко старэйшы сказаў, што ў Беларусі створаць навукова-адукацыйны цэнтр будучыні для самых таленавітых, у тым ліку па спецыяльнасці біятэхналогіі, якую мае ягоны сын. А сёлета ў лютым маці Мікалая Лукашэнкі, сенатарка Ірына Абельская, адкрыла сучасную біялабараторыю на факультэце БДУ, дзе вучыўся Мікалай. Аднак не ўсім выпускнікам БДУ дае зялёнае святло. Наталья Грыгаренко скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт у 21 годзе, стала псіхолягам. У той час дэканам яе факультэту філазофіі і сацыяльных навук быў прапагандыст Вадзім Гігін. На ўрачыстай цырымоніі ўручэння дыпломаў Наталья, якую затрымлівалі на адным з жаночых маршаў у 2020 годзе, прынцыпова адмовілася паціскаць руку Гігіну. Цяпер яна жыве ў Нью-Йорку, і для працы ёй трэба пацвердзіць свой дыплом. Але БДУ отмовляется это робить. Большинство стран и компаний убрали требования апостилирования к диплому, потому что они знают, что из-за политической ситуации Беларусь ее не дает. Но при этом они требуют подтверждения от института, которое они давать не хотят. Есть сторонние компании, которые связываются с институтами за деньги, потому что у них есть свои каналы связи. И я связалась, они работают с 30 вузами в Беларуси, но с БГУ нет, потому что БГУ отказывается подтверждать дипломы. Прямо сейчас это просто можно выкинуть в помойку, потому что это просто картонка. И я смогла получить грин-карту. Я переехала с 2 кошками и чемоданом. Я смогла, а получить подтверждение от БГУ я не могу. У Беларусі в апошнія дні абвяшчалі аранжавы ўзровень небяспекі праз спёку. Але ці не робяць беларусы свае гарады яшчэ больш гарачымі ўласнымі рукамі? Пра тое, чаму высяканне дрэваў гэта не толькі пра экалогію, глядзіце ў новым відэа на YouTube-канале Радыё Свабода. У Беларусі ёсць адзін жывы арганізм, які баіцца не маразоў, не засухі, не пажараў, а слова благоустройства. Гэта дрэва. Каждый человек старается выйти, чтобы настроение у него было, на деревья на эти посмотреть. Нет, все пилим. Паправіць настрой усё цяжэй і цяжэй. 80% беларусаў жывуць у гарадах, а там дрэваў з кожным годам усё менш і менш. І асабліва ў гэту пару, калі вуліцы і плошчы разаграваюцца як мангал на шашлыкі. Ці не кожны беларус тады ў сваёй галаве задае пытанне. Вы сажали эти деревья, чтобы их пилить? Пытанне рытарычнае, адказ просты. Не. Дрэвы гэта не проста эстэтыка і настрой, гэта і штодзённы камфорт і здароўе. Без іх нашыя гарады ператвараюцца ў патэльні, дзе смажацца людзі. За 12 гадоў Менск страціў больш за 650 гектараў сваіх зялёных тэрыторый. Вы глядзелі навіны на канале Пік Свабоды. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. Заставайцеся са свабодай.